гэта жыццё. Таксама у цэнтры кампазіцыі намаляваны вершнік на кані. Гэта сімвал маладога вясновага сонца, ярылы, які скача па зямлі, абуджаючы яе пасля зімовага сну, рыхтуючы да пачатку аграрнага сезона. Ён белага колеру, і гэта не выпадкова, бо белы колер – гэта колер маладога хараства. Аздабляе працу рамка арнамента з выцінанкі. Арнамент заўсёды меў вялікае значэнне. Не толькі як упрыгожанне, але як і інфармацыйны сродак. Нашы продкі укладвалі ў кожны элемент выцінанкі важнае значэнне. Такім чынам яны расказвалі пра сваё жыццё, каханне, радзіму, сонца. На жаль, дакладнае значэнне кожнага сімвала, выкананага ў тэхніцы выцінанкі, мы ўжо не зможам прачытаць, але ад гэтага яны становяцца яшчэ больш прыгожымі і таямнічымі сродкамі беларускага мастацтва. А зараз хочацца расказаць пра цудоўнае свята ў беларускім календары, якое адзначаецца вясной. Гэта свята Юраўскі карагод. Кожны год 6 мая у дзень святога Юр'я забраўся на нашых дзён і праводзіцца знакаміты беларускі народны абрад Юраўскі карагод. Толькі ў адной вёсцы, у вёсцы Павозк, Жытніцкага района Гомельскай вобласці. Паглядзець на эту унікальную традыцыю кожны год прыязджаюць турысты, журналісты і этнографы з усяго свету. Рыхтавацца да свята пачынаюць за некалькі дзён і тыдняў. Жыхары вёскі праводзяць парады ў дамах і дварах, плядуць вянкі, а галоўнае выпякаюць абрадавы хлеб-каравай, які называюць карагод. У дзень свята жыхары вёскі апранаюць народныя касцюмы і адпраўляюцца ў поле. Па дарозе на поле удзельнікі свята праходзяць праз сімвалічныя вароты з ручнікоў. Першым нясуць вобраз маці, за ім каравай-карагод, які нясе ваяводу, галоўны мужчыну ў вёсцы. Потым нясуць васьміканцовую зорку і зялёны флаг, які крэпіцца на драўляных рамах. Усе гэтыя сімвалы давяраюць толькі мужчынам, жыхарам вёскі Павозк. У поле свяшчэннік чытае малітвы і акрапляе землю. Пасля пачынаецца самае цікавае. Усе ад малога да вялікага водзяць карагоды па сонцу. 3 разы узнімаюць карагод да неба, а зялёны фартух мяняюць на чырвоны. Потым жыхары вяртаюцца ў вёску і спяваюць веснавыя песні. Ідзе, ідзе карагод, сінелачка наперод, а хлопчыкі за намі, маргаючы вачамі. Ода ж карагод, карагод, ода ж ваявод, ваявод, каб у нашага карагода быў сын ваявода. Дзе карагод ходзіць, там жыта родзіць, а дзе не бывае, там жыта вылявае. У 2003 годзе Беларусь адна з першых у свеце падпісала міжнародную канвенцыю ЮНЕСКО аб ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Юраўскі карагод – першы абрад у Беларусі, які ўвайшоў у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. І ў снежні 2019 года Юраўскі карагод увайшоў у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. І мы ўпэўнены, наша праца нясе ў сабе самае лепшае пасланне для вас. Здароўя, сонца, дабрабыту. Менавіта з такімі думкамі мы яе і малявалі. Ваши аплодисменты. Выступала команда Минского государственного дворца детей и молодежи. Одна сакральная карагод. Ваши аплодисменты. Спасибо.